Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, дайшла чарга і да выдатнай спікеркі Координацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай адказваць на ўсе складаныя, вострыя і ввогуле там пытаннечкі, скажем так. Прывітанне, Анжеліка. Прывітанне, Зміцер, усіх вітаю гледачоў. Анжеліка, як вы самі на сённяшні дзень ацанілі бы стан Координацыйнай рады? Мы працуем, у нас усё добра, мы ідзем па нашым плане. Калі мы з табою бачыліся ў апошні раз, мусіць, на форуме Дэмакратычнай Беларусі. Ну, не ў студыі, а па-за на форуме Дэмакратычнай Беларусі. Можа быць, так. Я просто не ведаю, з якой ўжо даты расказваюць пра нашыя вынікі, но з такога апошняга ў нас распрацаваная канцэпцыя рэестра маёмасці, маёмаснай шкоды ад рэпрэсій у Беларусі. Мы разглядзелі гэтае пытанне, прынялі, і зараз ідзе праца. Таксама у нас з апошняга прайшлі слуханні па пытаннях паступлення беларускіх грамадзян, нашых студэнтаў у еўрапейскія вузы, у тым ліку Польшчы, Літвы, Чэхіі. Працавала наша камісія па адукацыі і навуцы, спадар Павел Церашковіч, спадар Акінчыц, спадар Паршанкоў. На жаль, былі закрытыя слуханні, рэзалюцыя яшчэ не была прынята, але мы будем інфармаваць ужо па выніках. У нас працягваецца праца з ПАРЭ, мы зараз разглядаем рэпорты, мы працягваем працу з палітычнымі групамі і камітэтамі. Дарэчы, вельмі была такая добрая гэтая праца падчас першай сесіі. Ведаеш, можна так сказаць, што тут нават можна ганарыцца, што мы былі такія папулярныя ўвогуле як дэлегацыя Дэмакратычнай Беларусі. Хачу сказаць, што была такая ўсебаковая падтрымка ад усіх палітычных так званых сямей. Мы мелі сустрэчы з дэлегацыямі асобна Літвы, Польшчы, Нарвегіі, Аўстрыі, Украіны, канешне ж, якая нас вельмі падтрымлівала. І нават, скажу так, было модна ведаць, што такое увогуле беларускае пытанне і ведаць, як адказваць правільна на «Жыве Беларусь». Я чула просто такое, што у кафетэрыі хтосьці з нашых кажа «Жыве Беларусь», у адказ адказвае хтосьці з западных калег «Жыве вечна», а другі нехто пытаецца, а што, так трэба адказваць? А ты што, не ведаеш? Гэта ж вось мы павінны так адказваць, таму што гэта тое самае, як слава Украіне, героям слава. І насамрэч вось было прыемна, калі ўжо так без жартаў, што, па-першае, вось такая падтрымка, па-другое, мы не толькі ўздымалі пытанне Беларусі і беларусаў, але можам ужо уплываць на павестку. Гэта значыць, што тыя папраўкі, якія падымалі мы і ініцыявалі мы як дэлегацыя беларуская па рэзалюцыі, яны былі прынятыя. І вы бачылі, што ўсе аднагалосна прагаласавалі за гэтую рэзалюцыю па так званых выбарах у Беларусі. Ну, з такога цікавага таксама, што датычыцца ПАРЭ, вось 5 сакавіка ў Варшаве пройдзе семінар ПАРЭ па адмене смяротнага пакарання. І Координацыйная рада таксама будзе ўдзельнічаць. З бліжэйшага у нас на пачатку сакавіка таксама будзе вялікая канферэнцыя Альянса груп за дэмакратычную Беларусь у Рыме, якую арганізуе у тым ліку, ну, перш за ўсё, там офіс Святланы Ціханаўскай ўжо даўно працаваў над гэтым цэлы год, і Анатоль Лябедзька. Ад Координацыйнай рады вельмі вялікі гонар, што будзе ўдзельнічаць спадарня Александра Мамаева, якая таксама з'яўляецца кіраўніцай дэлегацыі ў ПАРЭ і кіраўніцай міжнароднай камісіі. Вось, мусіць, гэта з такога, што ў нас было апошнім часам. Вось гляжу ў свой календар. Ну, таксама мы зараз рыхтуемся яшчэ да круглага стала ў Кіеве. Мы хочам прэзентаваць сваю супольную стратэгію як беларускіх дэмакратычных сіл у адносінах да Украіны. Яна пройдзе 20 сакавіка. І па такіх вострых пытаннях, якія
у нас апошнім часам уздымаліся, гэта слуханне па сітуацыі з Вадзімам Кабанчуком, так, мінулым разам таксама ты пытаўся. У нас распрацаваны рэгламент такіх сітуатыўных слуханняў, дзякуй віцэ-спікерцы Стасі Глінік, якая гэта на сябе ўзяла, і зараз працуе вось наша працоўная група, яшчэ не падрыхтаваныя па гэтым рэгламенце, але яны ўсё ж такі пройдуць. Я спадзяюся, што фракцыя ініцыятар гэта ўжо будзе зроблена, падштурхне гэтую справу больш тэрмінова. Ну вось гэта была, так бы мовіць, рэкламна-справаздачная частка спікеркі каардынацыйнай рады. Зараз да вострых пытанняў. Анжеліка, ну мне вельмі, конечно, радуе, што вы навучылі калег з усяго свету адказваць правільна на наша жыве Беларусь. А калі вы іх навучыце ўсё ж такі інтарэсы беларусаў, якія знаходзяцца ў іх краінах, ну не тое, што можа быць неяк так прышчамляць, але адстойваць і не забывацца пра іх. Потому что мы постоянно чуем про тое, што некая незразумелая сітуацыя з беларусамі ў Літве, штосьці там незразумелае ў Швецыі, дзесьці там пэўныя пытанні ў Чэхіі, можна працягваць і працягваць. Ёсць добрыя кантакты з парламентарамі іншых краінаў, а гэтыя пытанні ўсё адно ўзнікаюць і не вырашаюцца. Зміцер, гэтыя пытанні ўзнікаюць з любой народнасцю, з любой нацыяй у эміграцыі ў іншых краінах. Я хочу сказаць наступнае, што калі б не было адвакацыі з нашага боку, калі б не было гэтага кулака і вось гэтага ўзаемадзеяння, якое зараз існуе паміж каардынацыйнай радай, офісам Святланы Ціхановскай, АПК, калі б гэтага не было, то сітуацыя магла быць нашмат горш. Таму што вось толькі дзякуючы, мне здаецца, нашаму вось гэтаму лобінгу і адвакаванню і нашым кантактам, сувязям, якія напрацоўваюцца падчас такіх сесій і тых жа самых канферэнцый, нетворкінга, кантактаў, так, дзякуючы гэтаму Еўропа не ставіць гэты знак роўнасці паміж беларускім народам і рэжымам Лукашэнкі. Я не ведаю, у чаце рэфарматараў і рэфарматарак пабачылі, што анонс нашага эфіру, і з гэтай нагоды там пачалі таксама абмеркаванне каардынацыйнай рады, але шмат таксама усяго там ёсць. Я просто не маю часу праглядзець усё, але вот першае, на што наткнулся: когда там отчет КР о проделанной работе, предупредите заранее, плиз, на такое количество попкорна нужно поднакопить денег. Абавязкова. Па-першае, у нас ужо была справаздача некаторая па тым, як ужо прайшло 90 ці 100 дзён. Памятаю, мы рабілі такую справаздачу. Мне ўвогуле не страшна ніколі, я не хвалююся рабіць справаздачу, таму што ўсе гэтыя 7 месяцаў мы працавалі на валанцёрскіх пачатках, вельмі стараліся тыя камісіі проста вось свой план рэалізаваць, які яны падавалі на пачатку фармавання сваіх камісій, і я ганаруся людзьмі, з якімі я працую. Таму за паўгады, вось як будзе па статуце у нас трэба рабіць справаздачу для кожнай камісіі праз паўгады пасля фармавання. І я спадзяюся, што бліжэйшым часам, вось ужо якраз паўгады прайшло, як нашыя камісіі былі сфармаваныя, абавязкова пройдзе гэтая справаздача. І ўжо некаторыя камісіі рыхтуюцца, яны ўжо гатовыя рабіць гэтую справаздачу, але будзем уплятаць гэта ў агульны календар. Між іншым, зараз на нарадзе фракцыі ставіла пытанне, каб фракцыі падалі свае прапановы аб тым, што яны лічаць найбольш такімі вострымі пытаннямі, якія мы павінны публічна абмеркаваць на платформе каардынацыйнай рады. І я зараз звяртаюся да нашых гледачоў, хацела бы, каб яны самі прагаласавалі за тое, што іх найбольш хвалюе. Мне даслалі 11 тэм. Я хацела зрабіць апытанку ў Тэлеграме, але зараз проста шукаем
інструмент, можа гэта будзе SurveyMonkey ці штосьці такое, таму што там больш за 10 варыянтаў, а ў Тэлеграме такія больш ну, не можна там зрабіць больш за 10 варыянтаў, таму там будуць розныя такія прапановы ад розных фракцый, гэта і моладзевая палітыка новай Беларусі, і стратэгія вызвалення палітычных зняволеных. Вось зараз я адкрыла свой чат нарады фракцыі. Гэта і стратэгія беларуска-польскіх стасункаў, пытанне жалезнага мура, перспектывы стварэння інстытуту амбудсмана па правах беларусаў, гэта еўрапейская інтэграцыя для Беларусі і так далей. І мне б хацелася, каб мы не проста самі вось вырашылі, якія пытанні будуць абмяркоўвацца ў першую чаргу, але мне хочацца запытацца беларусаў, што іх больш хвалюе і як яны прагаласуюць, тыя тэмы мы і будзем ставіць першымі на парадак дня. Такім чынам будзем планаваць у тым ліку і справаздачы, каб гэта не чаргавалася. Глядзіце, Анжеліка, с аднаго боку я вось слухаю вас, і выдатна вы там расказваеце про тое, што там распрацавалі такую-то канцэпцыю, там заслухалі такое. Ну, я умоўна кажу, там нешта зрабілі, там былі на пасяджэнні, там на сесіі, в міжнародных структурах, і так думаю, ну клас, малацы, працуюць людзі. З другого боку, я чую про тое, што на слуханні, якія праводзяць каардынацыйная рада, добра, калі там 10 чалавек збіраецца, дзе астатнія невядома. Пішуць тут ізноўку, па слуханне па Кабанчуку так що ніяк не могуць дамовіцца. Далей ідзе вось гэты скандал з ініцыятывай Петрухіна і там сітуацыя па Машэнскаму, дзе там ввогуле там шмат прэтэнзій і да Анжелікі Мельнікавай, которая там асадзіла Петрухіна, і ввогуле, як там пісалі, сказалі, не ведае, хто такі там Машэнскі, і ввогуле з якой нагоды пытанне ўзнікае. Я ўжо не кажу про тое, што тут расчароўваюцца людзі, ну пакуль не выходзяць масава з каардынацыйнай рады, а з фракцыі ўжо там выходзіць, становяцца пазафракцыйнымі, як Сяржук Кідышка, які заўтра будзе ў нас в эфіры. Што адбываецца? Ўсё ж такі Ну вось ты мне так намаляваў самымі чорнымі фарбамі усё тое, што чаму чорнымі? Ведаеш, некалі я пытаўся там пра у Ярмошынай пра тое, што ну вот што ізноўку будзе ў нас сумная там кампанія, у выніку якой сумны будзе склад та самая палаты прадстаўнікоў. Она говорит, а что вы хотите, чтоб было как в Украине? Я говорю, да. Хочу. Вот, ну так маем, вот в принципе хотя б маем. Я увогуле вельмі задаволена сваёй зараз працай у каардынацыйнай радзе і працай фракцыі. Мне падабаецца актыўнасць у тым ліку тых фракцый, якія не ўваходзяць у так званую кааліцыю большасці. Мне вельмі мяне здзіўляе, што мы заўважаем толькі калі, напрыклад, там 12 чалавек удзельнічае ў пасяджэнні, ну не глядзім на прычыны, таму што адразу гэта ж ну як бы навасны такі поінт, што о клас, там толькі 12 чалавек удзельнічае, але ніхто не ўзяў пад увагу, што людзі былі на канферэнцыі ў Гданьску, і просто я была за рулём. Это адзінкавы выпадак. А звычайна там ну 90. Я цябе подвозила, ты сядзеў каля мяне ў маёй машыне і бачыў, што я лячу 120. Не скажу, колькі я ехала, добра, 120, скажем так, для прамога эфіра. І ў гэты ж час усе разумелі, што ну такія склаліся абставіны. Ну, і папалі мы пад гэты абстрэл інфармацыйны, што нас было мала. Але на апошнім пасяджэнні, калі я не памыляюся, нас было 49 чалавек на піку, хіба так, але слухані былі закрытыя. Канешне, мне б хацелася, каб яны былі адкрытыя. Вельмі такія добрыя пытанні мы падымалі якраз такі па студэнтах і па магчымасцях адукацыі за мяжой. Але насамрэч у нас каля 40 чалавек заўсёды ўдзельнічае. Гэта як бы нармальная практыка. Тое, што спадар Петрухін падымае пытанні, якія на яго погляд з'яўляюцца важнымі, гэта таксама добры знак, што ну, гэта хвалюе дэлегата, мы яго выслухалі. Дарэчы, не была пададзена ніякая заяўка ад яго і ад, вось па правілах, як у нас робіцца, ад 6 чалавек, так, трэба сабраць
сабраць ініцыятару трэба сабраць 5 подпісаў на тое, каб тое ці іншае пытанне выносілася на галасаванне каардынацыйнай рады. Вось, таму яно і не было дасланае ні ў сакратарыят як бы ад гэтых 6 дэлегатаў, таму яно не было выстаўлена на галасаванне. З іншага боку, я прапанавала спадару Петрухіну са ўсёй павагай, калі ласка, падрыхтуйце абгрунтаванне такое там са спасылкамі, каб каардынацыйная рада могла не проста убачыць вашу рэзалюцыю, гэта як бы такі маніпулятыўны момант, калі адразу рэзалюцыя па нейкім пытанні, у якім не ўсе разбіраюцца нават, так? У санкцыйных такіх пытаннях, як бы у пытаннях унясення ў санкцыйныя спісы і ўвогуле там у гэтай гісторыі. Ну, і калі няма чаго скрываць, то можна ж гэта ўсё апублікаваць, паглядзець, каб усе азнаёміліся і мелі рацыю аб тым, за што яны ўвогуле галасуюць, ці не галасуюць, так? Вось. Таму я са ўсёй павагай стаўлюся да спадара Петрухіна. Між іншым, падчас нашых слуханняў па адказнасці Лукашэнкі дэлегат Петрухін быў адзіны чалавек, які застаўся пасля гэтых слуханняў і дапамог мне знесці ўсё абсталяванне ў машыну, каб я яго адвезла ў офіс. Таму дзякуй вялікі. І па-чалавечы я разумею, што мы ўсе абсалютна ў нармальных адносінах, мы гатовыя размаўляць і абмяркоўваць усё спакойна, але ёсць вось такія эмацыйныя моманты, якія мы таксама павінны прапрацоўваць. І я спадзяюся, што мы увогуле потым прыйдзем да нармальных рэзультатаў і прадставіць нам гэтае абгрунтаванне, паглядзім, усё абмяркуем. Гэта проста працэдурны момант. Так што Петрухін, вялікае чалавечае дзякуй вам, па-першае, вот ад спадарыні спікеркі, па-другое, рыхтуйце абгрунтаванне, таму што сапраўды гэтае пытанне шмат каго хвалюе. Вось мадам піша: мяне хвалюе пытанне Сергея Петрухіна наконт Машэнскага. КР вырашыла нешта ці не? Ну, як бачыце, пакуль не вырашыла. Ўсё ж таки, я так разумею, працэдура павінна прытрымлівацца, пэўныя ёсць неабходныя, вот, каб Петрухін зрабіў целарукі і давёў эту справу до конца. Влад Гарбачоў пытаецца: турбуе ўсё ж таки пытанне Кабанчука. Ці чула Анжаліка слітыя галасавыя паведамленні? Ці будзе пасяджэнне КР па гэтай тэме? Абавязкова будзе. У нас працуе наша працоўная група, у ёй таксама сама фракцыя ініцыятары, гэта Вадзім Пракоп'яў, гэта Андрэй Егораў. Таксама ў групу ўваходзім мы са Стасій. І тут я павінна сказаць, што вельмі добра, што ў нас зараз ёсць рэгламент распрацаваны па такога тыпу слуханнях сітуатыўных, калі нешта такое ўзнікае і трэба тэрмінова, неадкладна нешта абмеркаваць, але ўсё ж такі такія слуханні патрабуюць некаторай падрыхтоўкі. Гэта пытанне бяспекі ўсё ж такі. І тут я павінна адразу сказаць, што нарада фракцыі будзе вырашаць, гэтыя слуханні будуць адкрытыя ці закрытыя. Ці гэта будзе некалькі раўндаў, і нейкая частка будзе закрытая па пытаннях бяспекі, а некаторая інфармацыя ўсё ж такі выйдзе ў паблік. З'явілася інфармацыя, што чальцы палаты прадстаўнікоў РБ плануюць прысутнічаць на нейкіх мерапрыемствах у ЕС. Пасяджэнне АБСЕ. Так. Вось Вожык Патрыёт вам удакладняю. Ці сочыць за гэтым у КР і ці неяк рэагуюць альбо дзейнічаюць на перадухіленне? Вось пытаецца Вожык. Абсолютно, канешне. Парламенцкая ассамблея АБСЕ, сапраўды ёсць такая інфармацыя, што прадстаўнікі Лукашэнкі, так, афіцыйнага зараз Мінска будуць там удзельнічаць. Тут трэба сказаць, што мы удзельнічаем як дэмакратычныя сілы Беларусі на ўсіх пляцоўках, дзе мы зараз ужо можам удзельнічаць. Што тычыцца АБСЕ, як сказаў мне вось некалькі дзён таму адзін палітолог, ён кажа, што гэта такая платформа, адна з немногіх, дзе ўсё ж такі яшчэ ўсё прысутнічаюць некаторыя bad guys, якія могуць, не хорошыя парні, якія могуць блакаваць удзел дэмакратычных сіл у такіх мерапрыемствах. Аднак, канешне, праца вядзецца. І калі мы не можам прысутнічаць там асабіста, то ў нас ёсць кантакты з краінамі-партнёрамі, якія могуць падчас такіх пасяджэнняў падняць наша пытанне, сказаць: паглядзіце, вось сядзяць
сядзяць, яны вам тут расказваюць, якія яны хорошыя, як яны правялі там нібыта выбары, а насамрэч паглядзіце, колькі закатаваных, колькі людзей сядзіць у турмах, якія прадаўжаюцца зараз рэпрэсіі, і паглядзіце, колькі увогуле людзей зараз знаходзяцца за мяжой, якія нават не маглі, не мелі магчымасці прагаласаваць. Таму, канешне, такая праца вядзецца. Яна не заўсёды відавочная, але мы павінны быць трохі разумнейшымі і не заўсёды там лезці пад камеры, ціснуць адзін аднаму там рукі і пры не вельмі добрай гульне рабіць прыгожую міну, як кажуць, бо мы тут не ў покер гуляем. Гэта толькі ў покеры ось гэта схема працуе. І не ў куклы, а з чалавечымі жыццямі. І калі мы хочам дабіцца результата, то не заўсёды добра нешта выстаўляць на паказ, а вельмі разумна будзе рабіць нешта, так скажам, таемна ці выкарыстоўваючы ўнутраныя каналы. Такім чынам, тое, што на вось гэтым пасяджэнні парламенцкай асамблеі АБСЕ не прысутнічаюць, скажем так, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, гэта не змена нейкага палітычнага ракурса у гэтай структуры, калі не казаць ввогуле пра еўрапейскія, можа быць, змены палітычных нейкіх там накірункаў, а вот менавіта дзеянне такіх, ну, я не ведаю, лабістаў, не лабістаў, бэдгайзаў, ці як там іх? Бэдгайз нікуды не дзенуцца, гэта палітыка, гэта працэс і гэта пастаянная праца. Я не бачу таго, каб змяніўся нейкі курс. Мне вельмі часта зараз пытаюцца, як вы сябе адчуваеце пасля таго, як змяніўся курс ЗША у адносінах там з Мінскам ці у адносінах да вас. Ну, па-першае, ніякіх змен яшчэ ўсё не адбылося. Што мы бачым? Паехала амерыканская дэлегацыя ў Мінск. Ні на якія саступкі Лукашенко як бы не пайшоў, то есть, ну, ён, я маю на ўвазе, што ён ніякіх умоў нават не паставіў, а дэлегацыя вярнулася з 3 вызваленымі палітвязнямі. Ну, як бы ніякіх не было, як бы сказаць, нейкіх такіх заяў, што нейкія санкцыі здымаюцца, ці ёсць некае паляпшэнне ў адносінах. Калі ласка, спадар пасол Сміт адразу сустракаўся ў офісе ОСЦ са Святланай Ціханаўскай, і гэта абсалютна адкрыта. То есть гэта таксама сігнал у Мінск, што яны працягваюць працу і кантакты з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Яны маюць поўнае права і з тымі размаўляць, але мы бачым вынік. 3 вызваленыя палітвязні. Калі ласка, і гэта таксама добры сігнал у Еўропу аб тым, што трэба таксама кансалідавацца зараз. Таксама трэба выпрацоўваць стратэгію. І вельмі часта я чула ад многіх палітыкаў, сваіх паплечнікаў, у тым ліку спадара Паўла Латушкі, што нам патрэбная палітычная воля наших краін-партнёраў, вось такая жалезная. І вось гэты зараз такі штуршок быў ад ЗША, калі Еўропе трэба кансалідавацца і выпрацаваць гэтую стратэгію нарэшце. І я спадзяюся, што калі вось так нават палітыкі еўрапейскія пачнуць ездзіць у Мінск у гэты ж час з намі сустракацца, паказваць гэта Мінску і кожны раз вяртацца з 3 вызваленымі палітзняволенымі, ну, я бачу толькі пазітыўны результат у гэтым. Але Анжеліка, вось гэтая сустрэча, пра якую вось зараз вот вы расказвалі, там Сміта з Ціханаўскай, там гэта была на, ну, умоўна кажучы, такая сітуацыя, што а зараз хадзіце-ка, я вам раскажу, што мы тут замуцілі. Ці гэта было ўсё ж таки нешта іншае, што я маю на ўвазе? Ўсё ж таки такія візіты не робяцца вось так, сёння вырашылі, заўтра яго зрабілі. Это ўсё ж таки рыхтуюцца, ідуцца нейкія папярэднія перамовы, падрыхтоўкі, там нейкія непублічныя, можа быць, перамовы на гэты конт. Мне людзі адмысловыя, якія ўсё ж таки разбіраюцца троху ў гэтых працэсах, сказалі, што на хутчэй за ўсё пачаліся гэтыя працэсы ўжо где-то з пачатку зімы. Это снежень, вот так вот пачалося гэта ўсё. Ці былі далучаныя дэмакратычныя сілы там на ўзроўні каардынацыйнай рады, вас як спікеркі, ці можа вас як прадстаўніцы фракцыі каманда Латушкі, там можа быць як вот разам з Латушкам да гэтых папярэдніх падрыхтоўчых працэсаў? Скажу за сябе, да
папярэдніх нейкіх падрыхтоўчых працэсаў напрамую не мела ніякага дачынення. Не буду тут хлусіць ці нешта пытацца з сябе састроіць, але у любым выпадку амерыканскі бок, пачынаючы нават і з гэтага з пачатку года і з таго моманту, як скончыўся стратэгічны дыялог, другі этап, так, мы не пераставалі быць у кантакце. Амерыканскі бок заўсёды бярэ пад увагу нашу пазіцыю і нашыя ўмовы, на якіх мы цвёрда стаім. А мы стаім на трох простых, так скажем, вельмі складаных рэчах, але яны прамыя простыя як стрэл. Так? Мы заўсёды іх паўтараем. Гэта спыненне ўсіх рэпрэсій, першую чаргу, гэта вызваленне ўсіх палітзняволеных, так? І, канешне ж, зараз мы кажам аб дэкрыміналізацыі заканадаўства. Таму што калі мы, напрыклад, дазволім Лукашэнцы зараз нібыта спыніць рэпрэсіі, нібыта там, сабе уявім, што ён выпусціў усіх палітзняволеных, але заканадаўства так і застанецца, што мы з табой экстрэмісты, нас з табою паглядзелі, лайкнулі, назаўтра закрылі, ну а што, у нас такое заканадаўства. Таму мы стаім таксама і вось на гэтым. І мы не кажам пра адмену санкцый, мы кажам аб тым, што гэта можа быць толькі прыпыненне санкцый. Для таго, каб Лукашенко ведаў, што калі ён шаг улева, шаг управа, то вось гэты інструмент, ён будзе працаваць далей. Вот зараз разгубіўся нават. Ты мне адказала ў стылі «не магу не пацвердзіць, не абвергнуць», ці ў стылі, што ничего не знаю, но без нас точно где-то не могли обойтись. Потому что Франак мне рассказывая про тое, что не хотелось бы про это говорить, но мы мели до гэтага адношання, потым прыходзе Іван Краўцовы кажа, да хлусіць Франак, ніякіх адносінаў там не было. Я ж кажу, што напрамую прамых адносінаў я за сябе адказваю, я не мела. Але хочу сказаць аб тым, што нашае меркаванне, нашыя кантакты, пастаянная камунікацыя з амерыканскім бокам, якая не спынялася пасля інаўгурацыі, напрыклад, так, прэзідэнта Трампа, бо часта такое пытанне чую. Мы заўсёды у кантакце. Вось учора толькі мела Zoom і размаўляла і таксама абмяркоўвалі вось гэтую сустрэчу амерыканскага боку і у Мінску і з Расійскай Федэрацыяй. Таму пастаянна ідзе камунікацыя, пастаянна ідуць кансультацыі. Разумееце, што людзі бачаць, нашыя выбаршчыкі? Я іх вельмі добра разумею. Калі я была по тым боку экрана, як кажуць, так, я таксама думала, слухайце, нейкія сустрэчы, пайшлі, пажалі руку, што з гэтых сустрэч? Гэта пастаянная жывая сетка кантактаў. І тут не бывае так, што прыехалі, паціснулі рукі, праз год прыехалі, такі, о, клас, мы ж з табою бачыліся год таму. Не. Што такое, я калі вось да цябе прыходзіла, расказваю пра стратэгічны дыялог. Гэта працэс пастаянны, працоўныя групы пастаянна у такім працоўным вось у такой камунікацыі абмяркоўваюць самыя важныя пытанні, да нас звяртаюцца за кансультацыямі, мы звяртаемся за кансультацыямі, і калі кажуць, што вось там са спыненнем фінансавання, там нешта тут будзе нейкі ахтунг і ўсё, як кажуць беларусы, лясніца. Не, як кажуць, не хлебам единым. Тут як бы трэба разумець палітычную пазіцыю адзін аднаго. Трэба падтрымліваць аднаго, якая б турбулентнасць не была. І вось гэтая падтрымка, яна як была, так і застаецца. Ну что ж, добра. Так, Оля, не по тэме пытання і не по тэме адказ. Оля, можна будзе. Размова шла про тое, что завтра у нас Дзень роднай мовы азначаецца, і ў беларускім моладзевым хабе вечарам будем ладзіць такую, ну, можно сказать, сумесную імпрэзу. Мы с Лявоном Вольскім. Спачатку я буду гаварыць про беларускую мову як про складнік нацыянальнай ідэі, а потым будзе акустычны канцэрт Лявона Артуровича. Так что прыходзьце, можна будзе і кнігу набыць, і Лявона Артуровича паслухаць і падпяваць яму таксама. Анжеліка, і ўсё ж такі,
калі мы кажам про тыя магчымыя змены працэсы, якія могуць адбыцца, змены палітычныя у адносінах паміж ЗША і рэжымам Лукашэнкі, пазіцыя дэмакратычных сіл, каардынацыйнай рады, вас асабіста, якая ў гэтай сітуацыі? Таму што все-таки я не дарма звярну увагу, што вы прадстаўніца фракцыі Руху за свабоду і каманды Павла Латушка. Мы ведаем, якая пазіцыя Латушкі па гэтым пытанні санкцыйнага ціску і гэтак далей. З іншага боку, мы ведаем пазіцыю таго ж самага Андрэя Егорова, які даўно казаў пра неабходнасць, можа быць, вяртання амбасадараў заходніх на ўзамен вызвалення палітвязняў. Там пра Краўцова я ўвогуле как бы гаварыць не буду, іх пазіцыя штаба Бабарыкі таксама вядомая па гэтым пытанні. Супярэчнасцяў няма, ваша асабістая пазіцыя наконт гэтых магчымых вынікаў перамоваў, калі яны адбудуцца такі? Моя пазіцыя такая, што мы насамрэч стварылі вельмі добры санкцыйны кулак. Канешне, не мы ўводзілі санкцыі, але наша каманда Латушкі Рух за свабоду, гэта каманда народнага антыкрызіснага ўпраўлення, гэта, насамрэч, каманда Латушкі, так, як прадстаўніка ў АПК. Было шмат зроблена абгрунтаванняў для ўнясення ў санкцыйныя спісы фізічных асоб і прадпрыемстваў. Таксама былі прадстаўлены іншыя прапазіцыі па санкцыйным ціску да краін-партнёраў. Таму сёння у нас ёсць аб чым размаўляць з Лукашэнкам. Калі б мы загадзя знялі гэтыя санкцыі, то якія б у нас былі інструменты сёння? Усе б санкцыі былі б ужо знятыя. Вы думаеце, што не было б ужо рэпрэсій? Былі б. Ён адной рукой выпускае, а другой рукой яшчэ больш сажае. І ён заўсёды вось гэтым маніпуляваў і нешта патрабаваў. А санкцый бы ўжо не было. Калі ласка, вось такое было б вырашэнне. Але сёння ў нас ёсць аб чым размаўляць. Я стаю цвёрда на далейшым ціску на рэжым Лукашэнкі. Гэта пазіцыя не толькі мая, але нашай фракцыі. Гэта пазіцыя большасці ў каардынацыйнай радзе, наколькі я на сёння магу казаць. І мы падтрымліваем таксама пазіцыю АПК і офіса Святланы Ціханаўскай у гэтым. А наколькі, як вы лічыце, ўсё ж таки гэтая пазіцыя, она карэлюецца з меркаваннямі і з пазіцыямі беларускага грамадства? Найперш тых беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі і па якіх, як сцвярджае найперш Зянон Станіславович Пазняк і не толькі ён, гэтыя санкцыі б'юць. Гэта наратыў рэжымнай прапаганды, што гэтыя санкцыі б'юць па беларусах. Сама ж... Вы зараз кажаце, што Пазняк знаходзіцца пад уплывам прапаганды лукашэнкаўскай? Пазняк, ён мае права аналізаваць ту інфармацыю, якую ён бачыць са ўсіх бакоў і трансляваць тое, як ён гэта сам успрымае. Але я хочу сказаць, што паглядзіце нават у прапагандысцкія каналы, што яны публікуюць аб тым, як там полкілометра і ўсё добра у бытавым плане, што людзей гэта ніяк не закранула, што гэтыя санкцыі на простых людзей ніяк не паўплывалі, калі гэта сам рэжым піша, самы тых, хто там ЖС, это Губазік ці што там КДБ, то аб чым мы тады увогуле гаворым? Гэта паўплывала толькі на Лукашэнка, на яго кашалькі, на тыя прадпрыемствы, якія працуюць на ВПК, на суагрэсію з Украінай. Таму я не ведаю, якое мы маем увогуле маральнае права, каб абмяркоўваць пытанне зняцця санкцый з прадпрыемстваў, якія працуюць на ВПК Расіі, якая забівае людзей ва Ўкраіне, і увогуле падымаць гэтае пытанне такім чынам. Да, так, шмат пытанняў, шмат каментароў, шмат, можа быць, нават не па справе. Людзі ўжо, як звычайна, пачынаюць паміж сабой там сварыцца і разборкі палітычныя нейкія вырашаць пытанні. Што надалей, як вам бачыцца, што нам лепей зрабіць? Ці варта ўсё ж такі мяняць стратэгію? Я разумею, вось пазіцыя абраная такая, але калі мір мяняецца, калі зараз у ЗША запускаюць працэсы змены палітычных нейкіх вось плыняў, ці не варта дэмсілам больш гнуткімі быць?
Варта ўсім быць больш гнуткімі. На апошнім нашым з табой інтэрв'ю ты мяне пытаўся пра тое, як я ацэньваю Трампа, і я сказала, што я насамрэч разбіраюся ў тым, што мне здаецца, амерыканскі бізнесовец і палітык можа думаць у гэтым выпадку. Гэта заўсёды win-win solution. Гэта заўсёды кожны павінен выйграць. І яны будуць таргавацца да апошняга, як бы свой інтарэс у гэтым усім мець, але амерыканскія партнёры, як і любыя такія бізнесовыя партнёры, якія маюць падыход вось менавіта такі практычны, бачылі, як ён замарозіў усё, каб усё разабрацца, а потым ужо пачаць все як бы з нуля, можна сказаць так, ці нешта добрае, што яму лічыць, што гэта добра будзе для бяспекі, эканомікі Амерыкі як дзяржавы, вось гэта пакінуць, так? Таму тут я лічу, што ў нас наадварот вельмі вялікія шансы на тое, каб паказаць сябе як добрых у тым ліку перагаворшчыкаў, як людзей, якія палітыкаў, моцных палітыкаў і увогуле беларускі народ, які робіць свой выбар у бок дэмакратычнай, вольнай, суверэннай еўрапейскай Беларусі. Гэта тое, аб чым у сваёй прамове у тым ліку казаў прэзідэнт Зеленскі, так, аб бяспечнай Еўропе па ўсходняй мяжы. І мы павінны трансляваць гэта, што мы выступаем менавіта вось за такі сцэнар. І калі мы пакажам, што мы гатовыя да таго, каб вось у гэтай парадыгме як бы ўжо жыць і тварыць сваю далейшую палітыку і лёс новай Беларусі, калі гэта задаволіць усе бакі, калі гэта прынясе вось гэты мір, спакой і дабрабыт у Еўропу і на наш кантынент, то, канешне, я лічу, што з нашымі умовамі і нашым словам абавязкова будуць лічыцца. Дзякуй вялікі. Ну што ж, завяршаем на сённяшнюю нашу размову. Я спадзяюся, што зменіцца настроі, стаўленне і ў самой каардынацыйнай радзе, і меркаванне грамадскасці наконт яе дзейнасці, таму што я думаю, вы бачыце каментары, вы бачыце, чуеце настроі, што шмат хто сумняецца у тым, што ёй варта працягваць сваю дзейнасць. Я тут чытаў нават увогуле так каментары такія, што как бы самароспуск трэба ўжо арганізаваць каардынацыйнай радзе. Не, самароспуск не ў маю смену, як кажуць. У нас все ідзе вельмі добра. Гэта адбываецца, вось такія каментары, я думаю, што проста людзі не зусім разумеюць, як нават той самы парламентарызм працуе ў Еўропе, у іншых дэмакратычных краінах, што некаторыя рэчы, якія здаюцца нам нейкім там разборкамі і так далей, што гэта насамрэч нармальна, гэта нармальнае пытанне дэмакратыі. Тое, што прасоўваюцца ідэі большасці у парламенце, гэта таксама нармальна. Тое, што мы слухаем у нашых выключных умовах, так, парламента ў эміграцыі, таксама прыслухваемся і даем зялёнае святло ўсім добрым ініцыятывам, якія ідуць ад фракцыі меншасці, у тым ліку, вось, калі ласка, фракцыя беларусы вельмі добра гэтае пытанне па рэестры маёмасці усе прагаласавалі. Таму у нас вельмі добра зараз ідуць нашыя справы. Я насамрэч ганаруся каардынацыйнай радай і кожным дэлегатам усім дзякую за працу і спадзяюся, што гэты год будзе вельмі якасным і эфектыўным у працы каардынацыйнай рады і ўвогуле дэмакратычных сіл. Дарэчы, ведаеце, мы мінулы раз закраналі тэму, якую мне падкінуў, не будзем это хаваць, Кныровіч, з нагоды таго, што калі будуць арганізованыя слуханні прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета каардынацыйнай радзе, вы адказалі, што, маўляў, там можа быць там летам, вот, ну там адпаведны перыяд. На што Кныровіч сказал: ну понятно, нічога не будзе, і зноўку запіхваюць пад дыванок гэтую праблему, гэтае пытанне. Не змянілася? Глядзіце, мы вельмі добра і так шмат у нас дэлегатаў прагаласавала за гэты рэгламент сітуатыўных слуханняў, але зараз трэба будзе проста прагаласаваць за рэгламент слуханняў АПК. І я ж кажу, што проста мы вельмі часта сутыкаемся з тым, што нашыя людзі, яны хочуць прапіярыцца на нейкай праблеме, якой увогуле няма. Проста трэба вырашыць нейкае такое пытанне тэхнічнае, працэдурнае,
сур'ёзнае. Калі ласка, давайте зробім рэгламент і вызначымся з тэрмінам. Мы абавязкова правядзем. Просто трэба разумець правілы гульні. Просто так зрабіць слуханне, ну, не ведаю, нам трэба быць сур'ёзнымі ў сваіх падыходах. Калі мы прэтэндуем вось зараз на сур'ёзнасць нашай працы, каб на нас глядзелі так, як на парламент сапраўды, парламент у эміграцыі, як вось польскі сенат нас у сваёй рэзалюцыі называў, то нам трэба паказваць гэты грунтоўны падыход да такіх рэчаў. І я думаю, што мы яго хутка прадэманструем. Але калі у людзей, ось, шчыра кажучы, я ніколі не гляджу каментары. Таму што гэтаму мяне навучылі яшчэ ў карпорацыі. Як бы гэта рабіць не трэба. Калі ў цябе ёсць там... Вы ігнаруеце глас народа. Не. Я кажу пра... У нас ёсць як бы служба маніторинга, якая робіць, ну, медыаслужба, так, якая робіць маніторинг гэтых каментароў, і калі штосьці такое вось сенсітыўнае, вельмі важнае, на што трэба адказаць, калі ёсць прапановы добрыя. Не просто такая крытыка, грасці, нешта яшчэ. А вось калі ёсць нешта такое практычнае зерне тут, то, канешне, рэагуем. Але калі вось такі нейкі бруд, то на гэта рэагаваць не трэба. Але мяне вельмі цешыць тое, што нічога лепш не знайшлі, мяне вось пракрытыкаваць, як сказалі, што ну вось, яшчэ і татуіроўкі яе, што я нам за маць такая? Я так смеялася. Мне даслалі скриншот, я не ведаю, што за грэх такі у гэтым, але калі ва ўсём астатнім у міжнароднай працы, у дапамозе беларусам, студэнтам, у выпрацоўцы там без віза нейкіх планаў па мабільнасці беларусаў, у выпрацоўцы стратэгіі, у выкананні умоў нашага пратакола взаемадзеяння з АПК і офісам Светланы Ціхановскай, калі у нас у гэтым плане ўсё добра, то калі ласка, ўсё астатняе можна пісаць. Я задаволена тады сабой і працай координацыйнай рады. Спадзяюся, што будзем і далей ісці такім добрым маршам, скажем. Желька, ну ты ж разумееш, що тут галоўнае, якія татуіроўкі? Прилічныя. Прилічныя? Ну, ведаеш, як там у этого? Замест персідскага узора партрэт Зянона Пазняка. Замест персідскага узора выявы самураю. Выявы самураю. Ну это значит демонстрация готовности. Як тут піша наш постоянный глядач Владимир Кисляк, взяться за косы, за зброю и ісці, так бы мовіць, с режимом змагацца. Ну, дарэчы, Кисляк піша: інстытут павінен захавацца, ніякага самароспуску. Ну, Анжелика ж сказала на яе дзяжурстве ніякага самароспуска. Покажи руки, пальцы. Видите, не синие пальцы, за уладу не трымаецца, просто лічыць, што пакуль што могуць выконваць сваю працу. Мой мандат скончыцца, прыйдуць іншыя, але галоўнае гэта інстытут. Абсалютна згодная. Дзякуй вялікі. Анжеліка Мельнікова, спікерка координацыйнай рады была у нас у эфиры. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на телеграм-канал и YouTube-канал координацыйнай рады. Дарэчы, да медыагрупы координацыйнай рады у самой координацыйнай радзе таксама шмат прэтэнзій. Но это вы уже самі разбярыце. Там не будем гэта уздымаць гэтае пытанне. Можем да ранка яшчэ размаўляць. Да, можна калупаць, знаходзіць шмат всякого цікавага, за што можна представіць. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук, Анжеліка Мельнікова. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве вечна.